Еўропа павінна быць гатовая застацца без падтрымання ЗША. Гэта аб'ектыў, а ў ім галоўныя навіны. З вамі Вітаўт Сіўчык. Запрашаю. Даносіла на людзей, а цяпер сама пакаштуе лёсу арыштаванай. Адыёзную прарасійскую актывістку суд Маскоўскага раёну Менску пакараў 13 сотнямі арышту. Прычына невядомая. Ці выпадковае затрыманне Вольгі Бондаравай і чаму гэта адбылося менавіта цяпер, адказаў шукаў Алесь Яшчанка. Пасля ейных даносаў адмянялі канцэрты і выставы, яшчэ больш прыціскалі беларускую мову, дэмантавалі помнікі выбітным беларусам, ламалі лёсы нашых суайчыннікаў. Цяпер прарасійская актывістка Вольга Бондарова сама пад арыштам. 13 суток ей дали административный арест. Чаму ж цяпер спатрэбілася арыштоўваць адыёзную блогерку, якой раней дазвалялі амаль усё? Ёсць некі дах наверху, які дасюль перасцерагаў яе ад нейкіх залішніх выкідаў у бок крытыкі. Ну а цяпер той дах мусіць працёк. Сваю дзейнасць Бондарова актывавала ў 2020 годзе. У час, калі беларусы масава пратэставалі супраць гвалту і фальсіфікацыі выбараў, яна стварыла тэлеграм-канал «Інфаспецназ Гродна». Заўзятая аматарка рускага міра атакуе перадусім тых, хто выступае за беларускую мову, культуру, нацыянальныя сімвалы. Ее все время возмущали белорусские надписи, белорусский язык, озвучка белорусских остановок в общественном транспорте. Это в первую очередь. Змагары для нее были враги даже не идеологические, а просто белорусские. То есть, условно говоря, ее больше раздражало, что мы белорусы. Пры гэтым не баялася Бондарова атакаваць высокіх чыноўнікаў, прапагандыстаў і нават сваякоў Лукашэнкі. Гэтак сёлета ў лютым яна накінулася на нявестку дыктатара Ганну Сялук. Бо тая ангажуе ў сваіх канцэртах спевакоў ды інтэрнэт-зорак, якіх Бондарова вінаваціла ў цытата «садаміі» і разбэшчванні моладзі. Я не выключаю, что основной механизм вот этого конфликта, этого скандала, этого крока, ну, что некий черговый чиновник, на которого вот она вот так вот, что называется, прыгала, что он там Заходу продался, БЧБшникам, змагарам продался, ну, я бы скончилось терпение. Арышт Бондаравай не адзіны ў Беларусі сёлета сярод адэптаў рускага міра. Гэтак у Віцебску паводле адміністрацыйных артыкулаў судзілі зэт-актывістку Эльвіру Мірсалімаву. Проста цяпер адбываецца працэс над яе паплечнікам Сергеем Лашковым. Ці гэта тэндэнцыя ці супадзенне? Александр Лукашенко лічыць, што ён павінен мець манаполію на палітыку інтэграцыі з Расіяй. Ну, уласна кажучы, як на любую іншую палітыку ў краіне. Разам з тым, як заўважылі журналісты выдання «Рэформ», цягам апошняга тыдня прыпынілі працу ці знізілі актыўнасць адразу некалькі праўладных тэлеграм-каналаў, такіх як «Па сусекам», ДСП або «Графач». Усе яны не толькі актыўна падтрымлівалі Лукашэнку, але і крытыкавалі прарасійскіх дзеячаў кшталту Бондаравай. Алесь Яшчанка, Белсад. Міністэрства ўнутраных справаў справаздачыцца пра 3 забойствы ў Гомельскай вобласці. Прычым, адное з іх учынілі самыя міліцыянты. Надзвычайнае здарэнне адбылося ў Рагачоўскім раёне ўвечары 27 сакавіка. У міліцыю патэлефанаваў жыхар вёскі Старое Сяло, які заявіў пра забойства ў адным з дамоў паселішча. В жилище происходило застолье со спиртным. В ходе этого вспыхнула ссора. 52-летний, ранее неоднократно судимый, схватил ружье и в упор выстрелил в женщину. Об убийстве в милицию успел сообщить ее сожитель, который в последующем также был застрелен. После этого преступник вместе с оружием скрылся в лесном массиве. Супрацоўнікі МУС пачалі пошук падазраванага, яго знайшлі непадалёк месца злачынства побач з чыгункай. Паводле сцверджання сілавікоў, мужчына аказаў узброены супраціў і яго застрэлілі. У Беларусі ўсё менш жыхароў. Летась нашая краіна згубіла амаль 47 тысячаў чалавек. Гэта насельніцтва сярэдняга раённага цэнтру, такога як Рагачоў, Ваўкавыск ці Слонім.
Як тлумачаць такую тэндэнцыю, распавядзе Аліна Скарбунова. 9 мільёнаў 110 тысяч чалавек. Менавіта столькі беларусаў паводле афіцыйнай версіі жыве ў Беларуси. Паводле неафіцыйнай нас яшчэ менш, бо статыстыка Белстату улічвае тых, хто з'ехаў. А такіх паводле розных ацэнак з 2020 года можа быць каля 400-600 тысяч чалавек. Ніхто з іх ва ўмовах спецыфікі гэтага ад'езда не падаваў ніякіх там дакументаў, што ён з'ехаў, што ён з'язджае назаўжды на эміграцыю. Не, яны проста выехалі часова, дэ-факта, можа быць, назаўжды. Але з пункту гледжання беларускай дзяржавы яны ўсё яшчэ знаходзяцца ў Беларусі і трапляюць у гэтую беларускую статыстыку, якая такім чынам адначасова і хлусіць, і не хлусіць. Але нават афіцыйная статыстыка прызнае скарачэнне насельніцтва. Паводле Белстату толькі за мінулы год беларусаў паменяла амаль на 47 тысяч чалавек. У папярэднія гады насельніцтва таксама моцна скарачалася. Гэта ўжо тое, што не схаваеш, просто колькасць памерлых намного павялічвае, намного большая, чым колькасць тых, хто нарадзіўся. Гэта агульная для, скажем, Еўропы і ўвогуле для сённяшняга света дэмаграфічная праблема, дзе Беларусь не надта адрозніваецца. З 2020 года Белстат не публікуе звестак пра нараджальнасць, смяротнасць і міграцыю. Але гэтыя лічбы часта трапляюць у рукі кіберпартызанаў ініцыятывы Белпол. Апошнія атрымалі ўнутраны дакумент Міністэрства аховы здароўя, які сведчыць, што летась у Беларусі нарадзілася на 9% дзяцей меней, чым пазалетась. І гэта самы нізкі паказнік нараджальнасці за апошнія 24 гады. Во всей Европе скарачаецца нараджальнасць. Это связано з прычынамі 21 стагоддзя і з адукацыяй жанчын. Гэта мировыя тэндэнцыі. У Беларусі на гэта яшчэ наслаиваецца тое, што у нас вельмі створаны добрыя умовы ў кавычках для з'езда маладога насельніцтва актыўнага. То есть у нас з'язджаюць абітурыенты, у нас з'язджаюць студэнты, у нас з'язджае маладое насельніцтва, якое і мае магчымасць станавіцца бацькамі. Падзенне нараджальнасці ў прыватнасці і скарачэнне насельніцтва ў цэлым вядзе да крызісу на рынку працы. У нас зменіцца плат насельніцтва, калі можна так казаць, то есть стане больш пажылога насельніцтва, яшчэ менш маладога, яшчэ больш пенсіянераў, яшчэ менш тых, хто працуе і адкладае грошы на іх пенсію, мовна кажучы. Праз недахоп уласных кадраў рэжым Лукашэнкі спрасціў працоўнае заканадаўства для мігрантаў. Дзякуючы гэтаму летась у Беларусь прыехалі 33 тысячы гастарбайтараў, найбольш з Туркменістану. За год іхная колькасць вырасла ажно ў 8 разоў. Аліна Скарбунова, Белсат. 2 красавіка дзень вызвалення Амерыкі ад нахлебнікаў. Прынамсі паводле Дональда Трампа, які збіраецца ў гэты дзень увесці мыты на імпорт з усяго свету. Сярод мэтаў кіраўніка Белага дому пазбавіцца ад еўрапейскага рэгулявання амерыканскага бізнесу і панізіць для яго мыты ды прымусіць Еўропу больш выдаткоўваць на ўласную абарону. Еўразвяз ужо рыхтуе мыты ў адказ. Іншыя навіны замежжа ў нашым аглядзе. Владзімір Пуцін прапанаваў увесці ва ўкраіне вонкавае кіраванне пад эгідай ААН. Часовая адміністрацыя магла б правесці дэмакратычныя выбары, у выніку якіх з'явіўся б урад, якому давярае народ. Маўляў, толькі тады трэба пачынаць перамовы аб міры. Агрэсар таксама назваў нелегітымным не толькі Владзіміра Зяленскага, але і ўсе дзейныя ўкраінскія органы кіравання. У адказ дарадца прэзідэнта Украіны Дмытро Літвін параіў Пуціну выпіць таблеткі для актывізацыі мазгавой дзейнасці. Адрэагавалі на словы расійскага прэзідэнта і ўрадзе нацыянальнай бяспекі Белага дому. Там нагадалі, што кіраванне Украінай вызначаецца яе канстытуцыяй. Еўропа мусіць быць гатовая застацца без падтрымання ЗША. Гэта, паводле прэзідэнта Францыі Эмануэля Макрона, асноўны пасыл саміту ў Парыжы, так званай кааліцыі ахвочых. На саміце дзясяткі краінаў, чальцоў Еўразвязу і НАТО, абмяркоўвалі падтрыманне ўкраіны гарантый бяспекі для Кіева, у тым ліку адпраўку міратворцаў на ўкраінскую тэрыторыю. Сёння гэтыя сілы гарантавання бяспекі ёсць французска-брытанскай прапановай. Гэтага жадае Ўкраіна, а таксама да прапановы хочуць далучыцца яшчэ некалькі краінаў. Пакуль няма адзінай пазіцыі ў гэтым пытанні, але ў гэтым выпадку, каб здзейсніць задуманае, нам і не трэба аднадушнасць.
Паводле Макрона ва ўкраіну накіруюць французска-брытанскую дэлегацыю для вывучэння ўсіх аспектаў будучай міратворчай місіі. Міратворцаў не плануюць размяшчаць наўпрост на лініі фронту. Заходнія краіны дамовіліся таксама не змякчаць санкцыйнай палітыкі ў адносінах да Расіі. Магутны землятрус у паўднёвай Азіі, асабліва моцныя штуршкі магнітудаю да 7,7 адбыліся ў М'янме і сталіцы Таіланду Бангкоку. У Бангкоку ўшчалася паніка, людзі масава выбягалі з будынкаў. У Таіландзе загінулі як мінімум 3 асобы, больш за 80 прапалі без вестак. У М'янме ж у выніку землятрусу загінулі дзясяткі чалавек, сотні параненыя. Шматлікія разбурэнні, зруйнаваныя масты ды цэлыя жылыя кварталы. Адметна, што ў М'янму цяпер наведвае вайсковая дэлегацыя рэжыму Лукашэнкі на чале з міністрам абароны Хрэніным. Паводле прэс-службы Мінабароны, з дэлегацыяй усё ў парадку. У ЗША набірае абароты скандал вакол чату ў месенджеры «Сігнал». Менавіта ў гэты чат прадстаўнікі найвышэйшага амерыканскага вайсковага і цывільнага кіраўніцтва памылкова дадалі журналіста, галоўнага рэдактара часопісу «Атлантик» Джефры Голдберга. У выніку Голдберг атрымаў доступ да перапіскі, у якой ішло планаванне ўдараў па хусітах. Гэтую перапіску ён у выніку і апублікаваў. За выцек сакрэтных звестак адміністрацыю Трампа крытыкуюць цяпер не толькі дэмакраты, але і, уласна, рэспубліканцы. Пачалося афіцыйнае расследаванне. Федэральны суд ЗША забараніў чальцам адміністрацыі Трампа выдаляць адпаведныя перапіскі. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Еўрапейскі звяз пашырыў свае санкцыі на 25 фізічных асобаў і 7 арганізацыяў з Беларусі. Іх вінавацяць у падрыве дэмакратыі і вяршэнства права, спрыянні рэпрэсіям, парушэнні правоў чалавека, а таксама вайсковай супрацы з Расіяй. У новы санкцыйны спіс трапіла Цэнтральная выбарчая камісія, намеснік яе кіраўніка, сакратар і чальцы, датычныя да арганізацыі так званых выбараў 2025 года. Санкцыі уведзеныя таксама супраць кіраўніка праўладнай партыі «Белая Русь» Олега Романова, а на дадатак супраць 9 суддзяў, якія выносілі палітычна матываваныя выракі. Сярод прадпрыемстваў, супраць якіх увялі абмежаванні, адкрытае акцыянернае таварыства «Планар» ды завод «Інтэграл», што працуюць на вайсковую прамысловасць Расіі. Агулам санкцыйныя захады еўразвязу ў дачыненні Беларусі цяпер распаўсюджваюцца на 310 фізічных і 46 юрыдычных асобаў. І ў працяг тэмы сярод іншых юрыдычных асобаў пад санкцыі еўразвязу трапіла прадпрыемства «Цыбулька-Бел». Яно падазраецца ў выкарыстанні працы вязняў, асуджаных з палітычных прычынаў. Інфармацыю пра гэта летась упершыню апублікавалі журналісты з парталу «Рэформ Ньюс». Я гэта лічу такой адзнакай працы журналісцкай, якую мы зрабілі. І тое, што мы не тое, што дапамаглі, а патлумачылі, паказалі, хто парушае правілы, хто павінен быць пад санкцыямі. Беларускія ўлады шмат прыкладваюць высілкаў, каб гэтыя беларускія медыа зніклі, каб зніклі гэтыя спасылкі, самі матэрыялы. І мы таксама з гэтым сутыкнуліся. У мінулым годзе УАЦ адабраў у нас домен reform.by, зараз мы на іншым домене знаходзімся, reform.news, і менавіта я лічу, што гэта менавіта было зроблена таму, што было шмат спасылак на нашыя матэрыялы ў рашэннях еўрапейскіх судоў адносна санкцый. «Цыбулька-Бел» – гэта сельскагаспадарчае прадпрыемства. Раней яно заключыла дамову аб супрацы з цэнтрам ізаляцыі правапарушальнікаў у Лідзе і прыцягвала да працы на сваіх плантацыях беларусаў, якія адбывалі пакаранне ў гэтай установе. Уладальнікам «Цыбулька-Бел» з'яўляецца дэпутат нямецкай федэральнай зямлі Саксонія ад правай партыі «Альтэрнатыва для Нямецчыны» Йорк Дорнау. У Беларусі працягваюць расці кошты праезду ў гарадскім грамадскім транспарце. Услед за Менскай вобласцю тарыфы павысяць і Магілёўшчына. За одну поездку давядзецца заплаціць на 10 копеек больш. Ужо заўтра кошт адной поездкі ў звычайных аўтобусах вырасце да 90 копеек, а на экспрэсных маршрутах да 1 рубля. Рашэнне павысіць кошт праезду патлумачылі неабходнасцю кампенсаваць выдаткі на ўтрыманне грамадскага транспарту. Апошні раз кошт квіткоў у рэгіёнах таксама на 10 копеек падымалі ў красавіку 2022 года.
Нацыянальны аэрапорт Менск пераходзіць на вяснова-летні час працы. Ён будзе дзеяць да 25 кастрычніка. Як паведамляе прэсавая служба лётнішча, у новым сезоне ў некаторых кірунках зменіцца час выканання рэйсаў. На дадатак з'явяцца і новыя напрамкі палётаў, амаль усе звязаныя з Расіяй. Гэтак з 30 сакавіка авіякампанія «Белавія» адновіць рэйсы ў Махачкалу і Мурманск. У дадатак шэраг расійскіх перавознікаў зладзіць рэйсы з рэгіёнаў суседняй краіны ў сталіцу Беларусі, а таксама ў зваротным кірунку. Сярод пунктаў прызначэння Архангельск, Санкт-Петербург, Ульяновск, Уфа і нават Перма. Палепшацца і транспартавыя злучэнні паміж сталіцамі Беларусі ды Расіі. Напрыклад, аэрафлот будзе ажыццяўляць 7 штодзённых рэйсаў паміж Менскам і Масквой. У дадатак карыстальнікаў нацыянальнага аэрапорту чакаюць чартары на папулярныя кірункі адпачынку, Турцыю і Егіпет, а таксама ў Аман і Аб'яднаныя Арабскія Эміраты. Адзін з сімвалаў горадні, драматычны тэатр, атрымаў новага дырэктара. Кіраваць установай зараз будзе Вольга Богданович, якая дагэтуль некалькі гадоў працавала ва ўпраўленні культуры аблвыканкаму. Сімвалічна, што прызначэнне адбылося ў Сусветны дзень тэатру, аднак з чым яно звязанае і чым зоймецца цяпер ужо былы дырэктар гарадзенскага драмтэатру, невядома. Тэму працягнем у наступным матэрыяле. Экс-чыноўніца аблвыканкаму Вольга Богданович змяніла на пасадзе дырэктара гарадзенскага драматычнага тэатру Ігара Гедзіча, палкоўніка запасу і былога начальніка групы ўпраўлення генштабу ўзброеных сілаў. Ён ачольваў установу больш за 10 гадоў. Пры ім у жніўні 2020-го на фоне пратэстаў невядомыя ўзнялі над будынкам тэатру бел-чырвона-белы сцяг. Сам жа Ігар Гедзіч у 2020-м актыўна ўдзельнічаў у рэпрэсіях супраць тэатральнага калектыву. Тады некаторыя акторы і рэжысёры выступілі супраць гвалту сілавікоў і фальсіфікацыі прэзідэнцкіх выбараў, ды абвесцілі пра намер далучыцца да страйку. У выніку частку з іх звольнілі, іншыя сышлі самі. Шмат хто вымушана пакінуў краіну. Нас ніхто больш ужо не прымусіць трываць сцекі прыблудам чужых. У вымушанай міграцыі працягваюць працу акторы купалаўскага тэатру, якія звольніліся ў 2020 годзе. Яшчэ ў Беларусі яны аб'ядналіся ў суполку «Вольныя купалаўцы». У гэтыя дні ў Варшаве акторы ладзяць тыдзень тэатру, у межах якога прэзентуюць свае знакавыя спектаклі. Рэалізаваць творчы патэнцыял на чужыне няпроста, адзначыў вольны купалавец Михаил Зуй. Да таго ж, акторы па-ранейшаму не маюць у Варшаве ўласнага будынку. Ўсё ж такі мы працавалі ў тэатры з канкрэтным месцам і вельмі няпростым месцам, такім, як любіць кажуць, намоленым. Вось, то тут без месца, куды кінуць такі якар, ну, зноў жа, няпроста адчуваецца такая няпэўнасць, але наколькі я ведаю, што ідзе праца ўсё ж такі па пошуку гэтай пляцоўкі. Аднак у працы беларускіх тэатраў за мяжою ёсць і шэраг станоўчых момантаў, мяркуе актор. У Польшчы значна больш магчымасцяў рэалізаваць свой праект. Ёсць розныя праграмы падтрымкі, ёсць нейкія грантавыя праграмы, і ўсё гэта дазваляе вось да гэтага часу беларускім культурніцкім эмігрантам ствараць прадукты. З відавочных плюсаў тое, што ты можаш проста выказвацца без абмежавання, без нейкага страху. Беларускі свабодны тэатр вымушана з'ехаў за мяжу ў 2021 годзе. Але як бы не было цяжка, эміграцыя абавязвае рухацца наперад і глядзець на свет больш шырока, адзначыла акторка і рэжысёрка Юлія Шаўчук. Рабіць не нешта там, а пра сябе толькі, пра сябе і пра няшчасны лёс і пра 20-х. Гэта ўжо, усе стаміліся ад гэтай тэмы, гэта відавочна і зразумела. І калі ты хочаш быць цікавым, то трэба рабіць нешта новае і інтэгравацца. Заўтра, 29 сакавіка, у музеі вольнай Беларусі ў Варшаве беларускі свабодны тэатр пакажа спектакль «Онікс» пра шалёнае жыццё менскіх падлеткаў на пачатку 1990-х. Уваход вольны, але паводле папярэдняй рэгістрацыі. Ірына Юр'ева, Белсат. Гаспадарства, калі для вас гэта бяспечна, заходзьце ў наш тэлеграм-канал праз QR-код, які з'явіўся на маніторах. Таксама заахвочваю ставіць упадабанні і каментаваць нашу трансляцыю ў Ютьюбе, але памятайце пра ўласную бяспеку. А ўжо зараз цікавыя матэрыялы з нашага сайту Белсат онлайн.
Пуцін зноў здзіўляе свет нечаканымі заявамі. Гэтым разам ён фактычна выставіў новую умову для мірных перамоваў. Перадача Украіны пад вонкавы кантроль пад эгідай ААН, ЗША, еўрапейскіх дзяржаваў ды іншых. Гэта паводле гаспадара Крамля дазволіць зладзіць дэмакратычныя выбары і сфармаваць дзеяздольны ўрад, з якім можна будзе весці перамовы. Сваё меркаванне наконт такой заявы з маім калегам з Вот так ТВ выказаў украінскі палітолог Уладзімір Фесенка. Украінскія міжнародныя эксперты лічаць гэтую заяву не больш як прапагандысцкай хадою, што мае на мэце зацягнуць працэс мірных перамоваў. Паводле палітолага Уладзіміра Фесенкі, Крэмль наўмысна спрабуе паставіць пад сумнеў легітымнасць украінскай улады, хаця гэта не перашкаджала перамовам у Саудаўскай Аравіі. Фактычна гэта будзе найперш адмова ад усіх папярэдніх дамоваў з ЗША. Наўрад ці гэта спадабаецца Дональду Трампу, бо тое, што прапаноўвае Пуцін, катэгарычна і кардынальна змяняе логіку перамоўнага працэсу і зацягвае яго на нявызначаны час. Ёсць у гэтай прапанове Пуціна рэальная стратэгія, ці гэта чарговая спроба маніпуляцыі. Больш падрабязна чытайце на нашай старонцы ў інтэрнэце belsat.eu. Сезонныя эпідэміі зноў узнялі пытанне, якое хвалюе кожнага. Нястача медычнага персаналу ў Беларусі. Пасля хвалі эміграцыі дактароў сітуацыя ў паліклініках і шпіталях стала яшчэ больш напружаная. Чэргі расцягнутыя на месяцы, а маладыя спецыялісты не спяшаюцца запаўняць пустыя месцы. Мая калега Любоў Лунёва на старонцы belsat.eu прааналізавала тэму. Аднак нават у самых складаных умовах беларуская медыцына працягвае працаваць. Дактары, тыя, хто застаецца, кожны дзень ратуюць жыцці, знаходзячы сілы нават для жартаў. Але ці надоўга хопіць гэтага энтузіязму? Чаму паліклінікі перапоўненыя, а новыя шпіталі так і не былі пабудаваныя? Чаму медыкі, якія з'ехалі, згадваюць беларускую сістэму аховы здароўя з цеплынёю, але не спяшаюцца вяртацца? І галоўнае, ці можна выправіць сітуацыю? Падрабязнасці шукайце на старонцы belsat.eu. Беларусь сутыкнулася з дзіўнай парадаксальнай сітуацыяй. У крамах усё цяжэй знайсці якасную бульбу, а цэны на яе дасягаюць рэкордных значэнняў. Урад запэўнівае, што сітуацыя пад кантролем, аднак на паліцах дробныя, гнілаватыя клубні або ўвогуле пуста. Што ж здарылася з галоўным прадуктам краіны? У тэме разбіраліся мае калегі са старонкі belsat.eu. Жыхары Беларусі ўсё часцей скардзяцца, што каб знайсці хоць крыху прыстойную бульбу, даводзіцца перабіраць цэлыя скрыні, а за мытую даводзіцца плаціць амаль утрая даражэй. Адной з асноўных прычынаў крызісу эксперты называюць рэгуляванне цэнаў дзяржаваю. Калі ўсё даражэе, угнаенне паліва, насенне, тэхніка, а цэны на бульбу прымусова ўтрымліваюцца, фермерам нявыгадна яе вырошчваць. Нягледзячы на ўвядзенне ліцэнзавання экспарту, бульба працягвае знікаць з крамаў. Згодна з урадавымі звесткамі, у краіне захоўваецца каля 17 000 тоннаў бульбы. І гэтага павінна хапіць да канца міжсезоння. Падрабязнасці на нашай старонцы ў інтэрнэце. Ягонае мастацтва лётала над светам ад Парыжу да Нью-Йорку, ад Ерусаліму да Віцебску, куды сам мастак так і не вярнуўся. Марка Шагала называюць мастаком-казачнікам, геніем колеру. Ён перажыў войны, эпохі і мастацкія плыні 20-го стагоддзя, але так і застаўся верным свайму Віцебску, хоць і ўспамінаў яго толькі на палотнах. У 40-ю гадавіну з дня смерці славутага мастака мае калегі са старонкі belsat.eu узгадалі цікавыя факты пра Марка Шагала, які пражыў амаль стагоддзя. Ад гарадскіх пейзажаў да вітражоў у будынку ААН, ад сцэнаграфіі да грандыёзных мазаік, Шагал не ведаў межаў у творчасці. Ён быў сябрам і супернікам Пабло Пікаса. Карціны Шагала цяпер прадаюцца за дзясяткі мільёнаў долараў. Усё жыццё ён жыў у палёце, літаральна і метафарычна. Шагал казаў: «Калі я малюю, я адчуваю, што лётаю». Падрабязней пра жыццё і спадчыну легендарнага мастака чытайце на нашай старонцы ў інтэрнэце. Такія матэрыялы на belsat.eu. Праз момант студыя Белсат, у якой пагаворым пра барацьбу з даносчыцай Бондаравай і трывогі вернікаў наконт лёсу чырвонага касцёла ў Менску. Запрашаю застацца.
Спадарства, распачынаем студыю Белсат і першая тэма – барацьба праўладных павукоў на самым дне слоіка. Прапагандысцкія тэлеграм-каналы, што рабілі выгляд дыскусіі сярод прыхільнікаў рэжыму, закрываюцца. Некалькі дзён маўчыць і аккаунт адыёзнай прарасейскай актывісткі Вольгі Бондаравай. А саму прапагандыстку адправілі на сонні. Персанальны канал Вольгі Бондаравай у тэлеграме, дзе яна абражае беларускую мову, гісторыю, культуру і саміх беларусаў, на гэты момант дасяжны, аднак апошняе абнаўленне ў ім датаванае раніцай 26 сакавіка. А саму прапагандыстку арыштавалі ў рамках адміністратыўнай справы. Пра гэта спачатку паведамілі прыхільнікі Бондаравай з каналу «Праваславнае супраціўленне Велікай, Малой і Белай Русі». Як выявілася пазней, суд Маскоўскага раёну Менску прыняў пастанову пра ейны арышт акурат 26 сакавіка тэрмінам на 13 сотняў. Якія канкрэтна парушэнні паслужылі прычынай затрымання, не паведамляецца. Вольга Бондарава з'явілася ў інфармацыйным полі ў 2020 годзе. У сваім тэлеграме яна выступае ў падтрыманні рускага міра. Не цураецца Бондарава і пісаць даносы на людзей з прабеларускай пазіцыі. Гэтак з ейнай падачы пачалася справа супраць мастака Алеся Пушкіна, які загінуў у няволі. А потым яна яшчэ цешылася са смерці мастака Алеся Пушкіна. Спадарства, да нашага эфіру далучаецца медыаэксперт Паўлюк Быкоўскі, з якім абмяркуем вось гэтую сітуацыю. Спадар Паўлюк, добры вечар. Вітаю вас. Скажыце, калі ласка, на вашу думку, ці арышт Бондаравай гэта нейкая, не ведаю, памылка сістэмы, выпадковасць, ці ўсё ж такі нейкі намераны сігнал? Ну, я думаю, што тут пакуль рана казаць пра нейкую рэальную тэндэнцыю, але сістэма у Беларусі аўтарытарная, і яна не вельмі заахвочвае ініцыятыву знізу. Бондарава, мяркуючы па ўсім, дзейнічала ў адпаведнасці са сваімі перакананнямі, і гэтыя перакананні не супадалі з тым, што трэба было людзям лаяльным кіроўнаму рэжыму. Але разам з тым Вольга Бондарава ўвесь час была з чырвона-зялёным сцягам і таксама, скажам так, дрэнна ставілася да людзей з прабеларускай пазіцыі. Гэта, падаецца, супадае акурат з рэжымнай прапагандай. Але рэжым не такі чорна-белы, і ў яго ёсць як лаяльнасць да Александра Лукашэнку, так і людзі, якія больш лаяльныя, хутчэй, Крамлю, як тая ж самая Бондарава, рускаму міру, а гэта не заўсёды супадае. Мы памятаем перыяды, калі увогуле людзі, якія хутчэй лаяльныя Крамлю, былі в апале. Зараз нельга б такога сказаць, але Бондарава праяўляла вельмі актыўна сваю пазіцыю знізу, і эта пазіцыя прымушала чыноўнікаў, бюракратыю, а ў аўтарытарных рэжымах насамрэч, нягледзячы на тое, што на персаналісцкія заўсёды ёсць бюракратыя, якая рэальна кіруе, вось эта бюракратыя сутыкалася кожны раз з выклікамі, бо немагчыма прадугледзець усё, і з аднаго боку патрыятычнае выхаванне нават з той оптыкай, якая ёсць у кіроўнага рэжыма, патрабуе таго, каб мы ведалі межы Беларусі, ведалі, хто быў героем Беларусі і гэтак далей. А тут, аказваецца, Бондарава лічыць, што гэта не герой, а тэрарыст, гэта не дасягнення, а наадварот параза, і ўвогуле, што гэта такое, чаму станцыі метро абвяшчаюцца на беларускай мове. Всё гэта разам стварала шмат праблемаў, але, напэўна, зараз, што кажуць, нашла каса на камень. Памятаем, што Бондарава крытыкавала нават нейкіх мясцовых начальнікаў міліцыі, начальнікаў выканкамаў, і ўсе дзівіліся, як такое магчыма, што яна іх проста абражае, так як нават апазіцыйныя блогеры сабе не дазваляюць, і яна заставалася на свабодзе. А не так даўно яна пачала абражаць нявестку Александра Лукашэнкі. Магчыма, гэта стала апошняй кропляй. Ну, тут мы можам толькі гадаць, бо, як вы слушна заўважылі, дакладнай інфармацыі, што было прычынай усяго гэтага, мы не ведаем. Але мы можам параўнаць, калі беларускі актывіст мае чырвона-белы сцяг, яму зараз пагражаюць не сотні, яму пагражае значна большае пакаранне. Тут ўсё ж такі сотні, і гэта не такое вялікае пакаранне. Можна проста паглядзець, што будзе далей. Такога
як праява тэндэнцыі я бы пакуль што не спяшаўся казаць, мы маем адзін пункт. Калі будзе некалькі пунктаў, тады мы зможам правесці лінію і сказаць, што мы бачым вектар, это развіваецца туды. Сёння мы бачым проста адзінкавы прыклад. У нас ёсць яшчэ одно меркаванне ад Юрыя Дракахруста, палітычнага глядальніка Радыё Свабода. Ён мяркуе, што мы становімся сведкамі пачатку барацьбы рэжыму з яркімі прадстаўнікамі рускага міру, з тымі, хто забыў, што ў Беларусі кіруе ўсё ж такі мясцовы узурпатар, а не Владзімір Пуцін, і справа Бондаравай можа быць першай праявай такой барацьбы. Давайце яго паслухаем, потым вернемся да меркавання. Она аддавала загады, распараджэнні, што там павінны рабіць нават не там апазіцыя, а што павінны рабіць прадстаўнікі ўлады. І яе як бы пажаданні, абурэнні выконваліся. І ўзнікала пытанне, так, а хто ж як бы ўсё ж такі кіруе Беларусю? А цяпер высвятляецца, што як бы гэтая, так бы мовіць, правая рука Лукашэнкі, так здавалася, не зусім правая рука Лукашэнкі. Дзіўная сітуацыя, таму што мае калегі знайшлі інфармацыю, што арышт Бондаравай гэта не адзіны ў Беларусі сёлета такі выпадак сярод ціску на адэптаў рускага міру, як не дзіўна. Прынамсі у Віцебску паводле адміністратыўных артыкулаў судзілі зэт-актывістку Эльвіру Мірсалімаву, а цяпер адбываецца працэс над ейным паплечнікам Сергеем Лашковым. Вы кажаце, што пакуль яшчэ рана казаць пра нейкую тэндэнцыю, аднак ці мы не становімся сведкамі сітуацыі, калі нейкія недатыкальныя людзі ўсё ж такі таксама могуць трапіць на содні, альбо пад нейкі арышт, альбо пад нейкі штраф, што ўсё ж такі дабраліся і да гэтых актывістаў? Я бы сказаў, што то, што вы пералічылі, это хутчэй маргінальныя асобы. Калі мы пабачым, што тое ж самае адбываецца ў дачыненні, допустим, Вадзіма Гігіна, які мае шэраг пасадаў, і у тым ліку кіруючыя пасады, то гэта была бы іншая гісторыя. Ён ёсць прадстаўніком кіруючай групы. А вось Бондарева, Мірзалімова і іншыя гэта актывісты, якія дзейнічалі не па загадзе зверху, а таму што ў іх былі такія перакананні, і гэтыя перакананні хутчэй прыхільнасць да рускага міру, але рускі мір это не значыць лаяльнасць Александру Лукашэнку. І таму, калі гэтыя рэчы сыходзяць наўпрост перакрыжоўваюцца, то, канешне, могуць быць праблемы. Тут тое, што вы назвалі прыклад выпадаў Бондаравай супраць сваячніцы Александра Лукашэнкі, гэта можа быць сапраўды адказам на пытанне, але так ці інакш гэта мусіла адбыцца, бо сістэма у нашай дзяржаве пабудавана такім чынам, што актыўнасць знізу не мусіць прысутнічаць, мусіць быць лаяльнасць і выкананне загадаў, якія спускаюцца зверху. Мусіць быць імітацыя актыўнасці знізу. У той сітуацыі, калі замест імітацыі ёсць актыўныя праявы, то гэтым людзям дастаецца. Акрамя таго, Александр Лукашенко заўсёды хацеў мець манаполію на тое, каб мець стасункі з Крамлём. Вось гэтыя рускамірцы часам могуць скласці ілюзію, што можна і без Александра Лукашэнкі мець стасункі з Крамлём, што ёсць цэлая глеба, і з гэтай глебы можна знайсці замену Александра Лукашэнку. Таму наўрад ці дзеля устойлівасці кіроўнага рэжыму будзе дазволена такім асобам перарастаць у нешта больш-менш важное для палітычнай сістэмы. Вы слушна заўважылі, што важныя асобы ўнутры рэжыму адкрыта праяўляюць вельмі прарасійскую пазіцыю, нянавісць таксама да беларускай гісторыі, і мы не бачым, каб ім штосьці за гэта было, яны застаюцца на сваіх пасадах. А калі вы глядзіце дзяржаўныя медыі ў Беларусі, таксама ведаю, што праводзіце маніторынг таго, што яны там пішуць, ці вы заўважалі нейкія змены ў апошнія месяцы адносна Расіі, адносна нейкай таксама такой прарасійскай падданніцкай пазіцыі адносна беларускай гісторыі? Я бы сказал, что в мониторингах медиа IQ зараз конкретно такую змену заўважыць складана, бо мы моніторылі найперш навінныя медыа, то бок прадукты, якія выходзяць для масавай аўдыторыі. Але калі зазірнуць адным вокам у тэлеграм-чаты, часам ананімныя, часам
з дзіўнымі назвамі, якія даюць намёк на тое, што гэта блізкі для Савета бяспекі, гэта блізкі да Губопіка і гэтак далей, то у іх даволі часта бываюць праявы, у якіх проста не прыходзіцца сумнявацца, каму яны лаяльныя. Вось, напрыклад, той ж самы беларускі сілавік, які відавочна па кантэнту звязаны з беларускімі сілавікамі, ну, ён проста заўзее за расійскімі перамогамі в Украіне, а калі тычыцца гісторыя з Лукашэнкам, то яны проста расшаріваюць паведамленне Пула Первого ці іншых дзяржаўных каналаў. Сваю пазіцыю тут не праяўляюць. Таму, хутчэй за ўсё, гэта сведчыць пра тое, што поўнай лаяльнасці Александру Лукашэнку ў іх няма. Яны, хутчэй за ўсё, лаяльныя, ну, ці душой, усім сэрцам гараць за тое, што робіць Крэмль, ну, але Лукашэнку яны па службе лаяльныя. Мы бачым, што сапраўды нічога ў гэтай матэрыі не змяняецца. Разам з тым, усе тыя, хто намагаецца зачапіць сям'ю Лукашэнкі, трапляюць у турму. Такое меркаванне выказаў блогер Артём Шапараў. І нягледзячы на тое, што Бондарова раней перапрашала за нейкія там абразы ў адрас Ганны Сялук, гэта яе не ўратавала. Давайте паслухаем меркаванне яшчэ аднаго спікера. Она топила за русский мир. Она в прямом смысле слова одна из, наверное, даже из немногих таких, кто отрицал все белорусское и восхвалял все русское. То есть это полный антипатриот. Таких людей действительно нужно либо из страны выдворять, либо судить. Ну, то, что сейчас произошло, это, по сути, она наступила даже на пятки тем, кто сейчас власть захватил. Мы должны понимать, что это прям уровень, да, уровень прям высокий, да. С одной стороны, хотелось бы посмеяться и сказать, что она этого заслужила, а с другой стороны, вспоминая Олеся Пушкина, на которого она доносила и которого убили в тюрьме, замучили, то это становится грустно и сложно даже немного саркастировать, да, то есть говорить о том, что так ей надо. Памятаем з гісторыі кіравання Александра Лукашэнкі, што у яго былі такія нейкія перыяды, калі былі бачныя канфлікты з Масквою, былі бачныя канфлікты з нейкімі прадстаўнікамі Расіі, з прапагандыстамі расійскімі, пры тым, што рэжым сам заставаўся прарасійскім у пытанні культуры, у пытанні трактавання беларускай гісторыі. Гэта такі пэўны парадокс. Але вось перад 2020 годам у прыватнасці быў суд, напрыклад, над прапагандыстамі інфармацыйнага рэсурсу Рэгнум. Нават былі рэальныя выракі за тое, што яны вось абражалі беларускую мову, за тое, што лічылі, што беларускай дзяржаўнасці не павінна быць і гэтак далей. На вашу думку, ці цяпер Лукашенко можа сабе дазволіць такі ўзровень аўтаноміі і нейкія такія паказныя рэчы? Можа быць, усё ж такі арышт Бондаравай гэта першы званочак? Я не спяшаўся бы да такіх высноваў. У перыяд кіравання Александра Лукашэнкі перыядычна ўзнікалі інфармацыйныя спрэчкі з Масквой, то мы вучылі прозвішча Баумгертнер, бо вялікая асоба была запрошаная з Расіі в Беларусь. Адзін з кіраўнікоў Уралкалія ці беларускай калійнай кампаніі і быў затрыманы ў Беларусі. Былі гісторыі, калі раптам на федэральных расійскіх каналах з'яўляліся фільмы, якія ў Беларусі баяліся паказаць, і іх не пускалі, бо расійскія тэлеканалы ў Беларусі транслююцца праз гібридныя каналы РТР Беларусь, НТВ Беларусь і гэтак далей. Все гэта было, але гэта адбываецца хвалямі, і гэта значыць, што ў гэтай сітуацыі ёсць вот такая гульня паміж бакамі, потым ёсць іншая гульня. Як будзе заўтра, сказаць адназначна складана. Калі казаць канкрэтна пра сённяшнюю сітуацыю, то наўрад ці Александр Лукашенко дазволіць сабе сёння прямыя выпады супраць Масквы. Але, ну, вось той жа, допустим, Александр Шпаковскі адзначыў, што Александр Лукашенко зрабіў прысягу на Канстытуцыі на беларускай мове. Ну, вось глядзіце. Ну, то бок, гэта таксама адзначаецца. Прысягах. Так было заўсёды, але вот зараз это ўжо аргумент, які паказвае, ён вялікі, ён дазваляе сабе нават некалькі словаў сказаць па-беларуску. Ну, то бок, сітуацыя такая, што нават лаяльным людзям трэба нейкая аргументацыя, чаму яны захоўваюць лаяльнасць, і гэтую аргументацыю знаходзяць. З другого боку, зараз
такая непэўная геапалітычная сітуацыя. З аднаго боку вайна, з другого боку апетыты ў Расіі, з трэцяга боку невядома, як там будзе з НАТО і Злучанымі Штатамі. І все гэта прымушае Александра Лукашенко лавіраваць. І мы бачым, вось это ўжо то, што мы бачым в сваіх маніторынгах Media IQ, прапаганда часам лавірует і раптам кажуць, што Трамп — это амерыканскі Лукашенко, вось яны робяць правільныя рэчы. Потым яны пачынаюць зноў-такі выкарыстоўваць абразлівую лексіку для Трампа і Злучаных Штатаў. Назіраць за гэтым, гэта глядзець, як глядзець за тым, як расце трава, з аднаго боку, а з другого боку, вось бачна, што у прапагандістаў няма пэўнасці, а значыць, ім такую пэўнасць не даюць указанні, якія ідуць ад кіраўніка рэжыму. Напэўна, няма пэўнасці цяпер і ў прарасійскіх актывістаў у Беларусі, калі адна з найбольш распазнавальных асобаў трапіла за краты. Валер Карбалевіч, палітычны аглядальнік Радыё Свабода, у сюжэце аб'ектыву сказаў так, што ў Бондаравай, напэўна, быў нейкі дах, але цяпер ён працёк гэты дах, раз яе змаглі змясціць у турму. На вашу думку, што ўсё ж такі тут магло адбыцца, ці сапраўды хтосьці не вытрымаў, ці сапраўды, я не ведаю, Бондарава згубіла апеку нейкіх структураў, якія яе курыравалі? Метафоры пра дах маглі мець сур'ёзнае значэнне ў некансалідаваным рэжыме, напэўна, у перыяды недзе 2010 года яшчэ, калі кансалідацыя працягвалася і можна было дапусціць, што ёсць розныя сілы ў асяроддзі кіроўнага рэжыма, які хочуць розныя гульні весці. Чым далей, тым болей гэта метафора робіцца все больш уяўнай. І вось на сённяшні момант, я шчыра кажучы, апошнія такія метанні ці спробы шукаць розных, праводзіць розныя складаныя гульні бачыў толькі пры жывым Макеі. Сёння такога я не бачу. Я не кажу, што все завязано на персону Макея, я кажу про тое, што час ідзе. Рэжым кансалідуецца, і яму робіцца все больш складана дапускаць нейкія альтэрнатывы, нейкія іншадумства ў сваім коле ў тым ліку. Это з аднаго боку. З другого боку, мы бачым, што кіраўніцтва краіны часткова мяняецца. На место сілавікоў ставяць гаспадарнікаў, людзей, якія паказалі, што могуць рабіць здзелкі, як тая самая, напрыклад, Петкевіч. І гэта паказвае, што нейкі разварот ёсць, але гэты разварот не адбыўся поўнасцю і не падобна на тое, што кансалідацыя рэжыма памяняецца. А таму, я шчыра кажучы, не думаю, што тут пытанне ў тым, што ўчора у Бондаравай быў дах, а сёння яго няма. Хутчэй, сітуацыя вядзе да таго, што такія альтэрнатыўныя меркаванні нават быццам бы лаяльных людзей, але па-сапраўднаму бачым не зусім лаяльных Александру Лукашенко, робяцца недапушчальнымі. А раз так, то ім давядзецца або ціхенька маўчаць, або выбраць лёс, у якім ім будуць сыпацца пакаранні. Дзякуй вялікі за гэтую размову. З намі на сувязі быў медыаэксперт Паўлюк Быкоўскі. Другая тэма нашага выдання датычыць сталічнага чырвонага касцёлу. Вернікі не маюць доступу да святыні ўжо 2,5 гады. І трывожацца, што яшчэ не хутка змогуць вярнуцца ў храм. Наперадзе анансаванае нібыта аднаўленне бажніцы. Чырвоны касцёл у Менску неўзабаве пройдзе рэстаўрацыю, аднак пра дакладную дату яе старту не паведамляюць. Станам на сёння з будынку вывезлі маёмасць. Яе будуць захоўваць у старой бажніцы ў адной з вёсак у Менскім раёне, а бібліятэку і частку рэчаў у хрысціянскім сацыяльным цэнтры. Аднак колькі часу чырвоны касцёл будзе недаступны для вернікаў, пакуль загадка. Сродкі на рэстаўрацыю могуць закласці ў інвестыцыйную праграму сталіцы на наступны год. І толькі тады, магчыма, распачнуцца асноўныя работы, маштаб якіх таксама невядомы. Пробашч парафіі святых Сымона і Алены ксёндз Францішак Рудзь называе меркаваны тэрмін рэстаўрацыі 1,5–2 гады. Чырвоны касцёл зачынены з верасня 2022 года пасля дзіўнага пажару ў сакрыстыі плошчай 20 квадратных метраў. Адметна, што на пажар, апроч ратавальнікаў, прыязджалі прадстаўнікі следчага камітэту і АМАПу, якія канфіскавалі запісы з камераў відэаназірання.
У нашу студыю завітаў мой калега, журналіст Зміцер Лупач, былы тэхнічны рэдактар газеты «Каталіцкі вестнік», а таксама з намі на здальнай сувязі спадарня Наталья Гарковіч, тэолог з хрысціянскай візіі. Вітаю, спадарства. Добрый вечер. Спадар Зміцер, ці вы падзяляеце трывогі менскіх каталікоў адносна чырвонага касцёла? Бачна, што людзі вельмі перажываюць за тое, што адбываецца, што, магчыма, яшчэ 2 гады святыня будзе зачыненая. Ну так, я падзяляю гэтыя трывогі, і у мяне ёсць сумнеў, што і праз 2 гады, калі нічога не зменіцца ў краіне, то касцёл будзе адчынены. Зачынены. Будзе, што яго адчыняць. Таму што ўлада яго закрыла хутчэй за ўсё, як, на маю думку, як помсту людзям і за 20-й год. І наогул гэты касцёл як сімвал беларускасці, як нацыянальнае адраджэнне, напэўна, раздражняў уладу. Бо ў гэтым касцёле адбываўся устаноўчы сход аргкамітэту ВНФ калісьці. Это было не ў касцёле, яшчэ быў Беларусьфільм, але ў гэтым будынку. І тут знаходзіўся штаб дэпутатаў 12 склікання па выбарах. І таму, і наогул гэты будынак, ён неяк не ўпісваецца ў эту плошчу, на думку ўладаў. Таму, думаю, такая сітуацыя здарылася. Спачатку, калі вернікі пачулі на імшы ў катедры аб тым, што ўсё ж такі распачнецца рамонт касцёлу, былі апладысменты. Потым, калі ксёндз пробашч Францішак Руць сказаў, што, магчыма, святыню адчыняць праз якія-небудзь толькі 2 гады, смутак і трывога. Спадарня Наталья, ці гэта не сведчыць пра тое, што вернікі не давяраюць рэжыму, не давяраюць ягоным абяцанням? Сапраўды, такое можа быць. Я яшчэ дадам, што пры той фатальнасці, з якой вернікі зараз адгукаюцца пра падзеі ў чырвоным касцёле, ўсё ж такі апошняе прызначэнне Лукашэнкі і абвестка пра адкрыццё амбасады беларускай у Ватыкане, яны даюць ўсё ж такі некаторую надзею. Тут, я думаю, нейкія будуць згрухі, і Лукашенка, які заўсёды ўмее і ўмеў гандлявацца, гэта для яго чарговы закладнік, который будзе, і я думаю, ўжо зараз выкарыстоўвацца ім у такім палітычным полі на ўзроўні міжнародных адносін, у тым ліку з Ватыканам. Мы ведаем, што вось нядаўна быў прызначаны апостальскі нунцый, а таксама вось Амбражэй на пасаду пасла у Ватыкане беларускага. Сапраўды, Юрый Амбразевіч паедзе ў Рым прадстаўляць рэжым пры святым пасадзе. Вось вы кажаце, што Лукашенка будзе гандляваць, то бок для яго чырвоны касцёл гэта як нейкі тавар, у той час, калі для беларусаў гэта святыня і вельмі важны таксама помнік архітэктуры. Як вывозілі маёмасць чырвонага касцёлу, чаму гэтая падзея стала балючай і трывожнай для вернікаў? Прыхажане распавялі выданню «Католік Лайф», прывядзем некалькі цытатаў. Лавы і канфесіяналы, вырабленыя нямецкімі майстрамі, везліся ў свой час з Германіі, а зараз у разабраным стане, бо інакш не вынесеш, штосьці дзесьці паламалася. Арганы, інструменты, статуі, іконы, копія турынскай плашчаніцы – гэта ж святыні. Іх вываз як кепскі знак. Вельмі балюча і трывожна. Невядома, што будзе з касцёлам, наколькі зацягнецца рэстаўрацыя. Распілавалі балгаркай сейф, узломвалі скарбонкі, хоць яны былі пустыя. Асабліва баліць сэрца за ксяндза Уладзіслава, які жыццё і ўсяго сабе прысвяціў гэтаму касцёлу, і за тых старэйшых, хто прыкладаў столькі сілы намаганняў, змагаўся калісьці за гэты касцёл, адраджаў яго, жыў ім, а цяпер усведамляе напрыканцы жыцця, што ўжо больш туды не вернецца. Я спадзяюся, што вернемся. Я таксама спадарства парафіянін чырвонага касцёлу і ўжо больш як 4 гады, на жаль, не быў у роднай парафіі. Спадар Зміцер, вось мы пачулі сведчанне людзей. Што гэта ўвогуле такое? Навошта патрэбны вось гэты гвалт, нейкая такая гвалтоўная спешка пры выношванні рэчаў, калі пачынаюць ламаць скрынкі? Як вы гэта ўспрымаеце? Я это ўспрымаю найперш як сігнал касцёлу, што калі мы змаглі закрыць вам чырвоны касцёл, то можам закрыць любую іншую святыню і, каб сядзелі ціха і, як кажуць у Беларусі, не лезлі ў палітыку.
Ну і таксама я бачу это, як вось спадарня Наталья сказала, это як элемент торгу з Ватыканам. Это будзе Лукашэнкам разглядацца хай цынічна, но як тавар. Ну, это ёсць нейкая аналогія, як вось у Расіі, калі хочуць кого змусіць, то знаходзяць санітарны ўрач, які это там парушэнні ў прадукцыі. Ну, так і тут Лукашенко будзе або працягваць далей так званую рэстаўрацыю, ну, альбо калі даб'ецца якіх там уступак ад Ватыкана, то, магчыма, яго адкрыюць раней. Сапраўды быў дзіўны пажар на 20 квадратных метраў, а ўжо 2,5 гады святыня зачыненая, ніякі рамонт не распачаўся. Вось я толькі хацеў сказаць, што куды большы пажар быў, я яшчэ быў у Беларусі, сам там прысутнічаў у Буцлаве. І тым не менш святыню куды хутчэй адрадзілі, і зараз там ужо праходзяць богаслужэнні. А тут такі даволі дзіўны пажар. Сапраўды, бачна, што няма палітычнай волі на тое, каб вярнуць вернікам святыню. Спадарня Наталья, вось вы казалі пра тое, што святыню выкарыстоўваюць як закладніка, відавочна, як закладнікаў выкарыстоўваюць і святароў, якія з'яўляюцца палітвязнямі, ксёндз Генрых Акалатовіч, асуджаны на 11 гадоў зняволення, таксама айцец Анджэй Юхневіч, прызнаны палітычным зняволеным. На вашу думку, ці прызначэнне нунцыя новага ў Беларусь можа неяк зарушыць гэтую справу з месца, што каталікам у нашай бацькаўшчыне будзе хоць трошкі дыхацца свабодней? Мне падаецца так, таму што гэта чалавек, который вельмі дасведчаны ў справе дыпламатычных кантактаў з такімі аўтарытарнымі рэжымамі, таму што ён дзейнічаў у Венесуэле і акурат у справе па вызваленню палітвязняў. Таму я спадзяюся, што тут будуць зрухі. І гэта вельмі добры знак, што ён паедзе у Беларусь адназначна. То бок лічыце, што зможа ўсё ж такі выгандліваць свабоду для святароў альбо выгандліваць гэтае адкрыццё чырвонага касцёлу, але не зусім зразумела, што хоча рэжым, таму што яны ж услых таксама не гавораць, вось чаму яны зачынілі касцёл чырвоны, мы толькі ў здагадках тут усе знаходзімся. Можна сказаць так, што тое, чаго хоча Лукашенка, касцёл не можа даць. І тут будзе залежаць ад дыпламатычных здольнасцяў нунцыя, як з гэтым рэжымам взаемадзейнічаць і што можна прапанаваць не толькі ў царкоўным полі, а з дапамогай нейкіх міжнародных партнёраў, хіба так. І так што я думаю, што тут будзе бачна ўжо праз нейкі перыяд, што магчыма. Але тое, што рэжым сам адкрыўся да такога кроку дыялогу, гэта прызначэнне прызначэнне амбасадары і адкрыццё амбасады у Ватыкане. Памятаем, што раней у 22-м годзе, калі чырвоны касцёл зачынялі, то былі такія каментары, што апостальская сталіца свядома не гаворыць услых пра справу чырвонага касцёла, бо, маўляў, прымяняецца тактыка непублічнай дыпламатыі, і яны вось хочуць неяк развязаць справу. Аднак справа 2,5 гады, а канчаткова так і не развязаная. Спадар Зміцер, як вернікі глядзяць на тое, што робіць апостальская сталіца, ці спадзяюцца на Ватыкан яшчэ ў гэтых пытаннях? Ну, я сам ужо 4-й год так не ў Беларусі, але думаю, што нейкая надзея ёсць, хаця яна не дужа вялікая, гледзячы на апошнія падзеі. Ну і на маю думку, што і Ватыкан, і беларускія вышэйшыя духоўныя асобы у свой час маглі зрабіць тое, каб не было этой сітуацыі, таму што касцёл, былі такія часы, калі дзяржава перадавала будынкі вернікам, а чырвоны касцёл не быў перададзены. І я думаю, што іерархіі не праявілі належнай волі. А можа, спадзяваліся, што калі касцёл будзе ва ўласнасці дзяржавы, то лягчэй будзе рамантаваць, там нечым займацца, дзяржава будзе падтрымліваць у належным стане будынак. Тое было магчыма ў тыя больш мяккія часы, але зараз часы такія, што як ёсць.
Спадарня Наталля, сапраўды памятаем яшчэ перад 20-м годам акурат уздымалася пытанне, у тым ліку афіцыйнымі прадстаўнікамі каталіцкага касцёлу, каб святыню ў цэнтры Менску канчаткова вярнулі парафіянам, канчаткова вярнулі вернікам. Тады ўлады выстаўлялі рахункі больш за 100 000 рублёў. Цяпер мы бачым, што пытанне аб вяртанні святыні ў юрыдычным сэнсе ўвогуле не ўздымаецца публічна. Так, увогуле можна сказаць, нават калі Лукашенко абяцаў, што адна з умоваў вяртання касцёлу гэта зняццё ўжо былога пробыша эмерыта Завальнюка, гэта адна з умоваў, то, канешне, пасля выканання адной з умоваў засталася яшчэ фінансавая умова. Тут хіба вельмі складаны адносіны Лукашэнкі да касцёла, гэта галоўная умова, чаму гэтыя дакументы не былі зроблены ў свой час. Але я б зазначыла тое, што ўсё ж такі ў справе чырвонага касцёла, хутчэй за ўсё мы маем справу, калі царкоўныя адказныя ліцы асобны за гэтую установу ўсё ж такі зрабілі самі памылкі, чым і скарысталася ўлада. Але памятаем таксама, хто ў гэтым усім вінаваты, вінаваты ў гэтым рэжым, які пераследуе людзей, якія вольна думаюць, пераследуе вернікаў, пераследуе каталікоў. Спадарня Наталля, дзякую за гэты каментар. Наталля Гарковіч, тэолог з хрысціянскай візіі, а таксама журналіст Зміцер Лупач, былы тэхнічны рэдактар газеты «Каталіцкі веснік», былі госцямі студыі «Белсат». Што такое адміністратыўны рэсурс, ды як ён насамрэч выглядае, паказалі ў Воршы. На інстаграм-старонцы мясцовай газеты падпісацца на яе не проста дзіўна заахвочваюць, але нават прымушаюць. Паглядзім спачатку відэа прыгожае самой Оршы, а потым непасрэдна фрагмент падпіскі. Выпиши газету. Нет. Ну, пожалуйста, выпиши газету. Нет. Ну-ка, выпиши газету. Да, давайте. О, выпиши газету. Давайте. Ну-ка. Спадарства, мы, канешне, так не заахвочваем падпісвацца на нашыя сацыяльныя сеткі, але заглядайце туды, там таксама ёсць шмат усяго цікавага, калі, вядома, для вас гэта бяспечна. Акурат зараз інфармацыя з сацыяльных сетак Белсату. Вольга Ластаўкіна чэпае сы 20 гадоў. Цяпер, пасля вымушанага пераезду з Беларусі ў Польшчу, яна не кінула сваёй улюбёнай справы і пачала ладзіць ткацкія майстар-класы. Паглядзець на гэтую прыгажосць можна на старонцы Белсата ў інстаграме, а цалкам сюжэт глядзіце ў праграме «Раніца з Белсатам». Сакральны занятак вельмі. Он вельмі моцна звязвае нас яшчэ. Вот як я кажу заўсёды таксама, калі я пачынаю майстар-клас, заўсёды кажу, што пояс, он же як бы не мае ні пачатку, ні канца. Ну, умоўна, мы его пачынаем в какой-то момент і заканчиваем тады, калі нам хочацца. Так як і рушнік. Але ён не мае ні пачатку, ні канца. Да? І гэта як штосьці такое, вот як сусвет, як шлях. І як сувязь з каранямі і з будучым, як сувязь з зямлёй і з космосам. Гэта вельмі такая глыбокая штука. Для мяне зусім гэта магія. І мне, у меня мурашки аж пошли, и мне хочется вот этой магией делиться. Як толькі мы згадваем скайп ці тэлефон Nokia, у галаве узнікае знаёмая мелодыя рынгтону. Аднак наўрад ці каму з нас прыходзіла ідэя патанчыць пад яе. А вось сямейная пара з ЗША да такога дадумалася і цяпер збірае мільёны праглядаў. Пазнаёміцца з іхняй творчасцю можна на старонцы Белсату ў Фэйсбуку.
што ж была там не толькі паліфанія са старых тэлефонаў, не толькі Skype, але і Windows прагучаў. Яшчэ адна тэма. Ці мала каго ў дзяцінстве нараджалася філасофскае пытанне, хто мацнейшы, Сільвестр Сталоне альбо Арнольд Шварценеггер? Чалавек-павук альбо Бэтмен? Правільнага адказу мы не ведаем, але нашыя калегі з Фейсбуку Белсату разгадалі іншую галаваломку. Хто мацнейшы, кракадзіл альбо алігатар? Адказ у нашым наступным відэа. Што ж, гэта быў моцны кусь. Правядзенне інаўгурацыі узурпатара ў дзень волі, няўдалы выпадак альбо свядомы разлік. Нашыя калегі з YouTube-канала Белсат Ньюс спыталі ў беларусаў, як яны ставяцца да выбару даты мерапрыемства. Значная частка апытаных, больш за 80%, лічыць, што такім чынам рэжым спрабаваў укалоць беларускую дэмакратычную супольнасць. Меней за 20% мяркуе, што Лукашэнку проста не было ўжо куды адкладваць гэтую падзею. З падрабязнымі вынікамі апытання ды свежую аналітыкаю можна азнаёміцца на YouTube-канале Белсат Ньюс. Дзякую ўсім, хто правёў гэтую насычаную інфармацыйную гадзіну разам з Белсатам. Для вас у студыі працаваў Вітаўт Сіўчык. Зычу добрых выходных.